Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. U той час Jezus сказав своїм учням: «Не бойся, малий статок, бо сподобалося Отцу вашему дать вам володарство. Продайте, что маете, и дайте милостину. Зробите собі торби, які не нищаться, скарб безмежний у небесах, куди злодій не проникне, і де моль не знищить. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Нехай стегны ваши будут подперезанные и светочи запаленные, а вы подобные до людей, якія чакаюць вяртання свайго гаспадара з вяселля, каб, калі прыйдзе і пастукаецца, адразу адчыніць яму. Шчаслівыя тыя слугі, якіх гаспадар знойдзе ў чуванні, калі прыйдзе. Сапраўды кажу вам, што ён падпярэжацца і пасадзіць іх, і, падышоўшы, пачне служыць ім. І калі ў другую варту і ў трэцюю варту прыйдзе і застане іх за гэтым, то шчаслівыя яны. Ведайце ж, што калі б гаспадар дому ведаў, у якую гадзіну прыйдзе злодзей, то не спаў бы і не дазволіў бы ўварвацца ў дом свой. Будзьце ж і вы гатовыя, бо ў гадзіну, аб якой не думаеце, прыйдзе Сын чалавечы». Тады сказаў Пётр: «Пане, гэтую прыповесць расказваеш нам ці ўсім людзям?» Пан адказаў: «Хто ж ёсць верным і разумным эканомам, якога гаспадар паставіў над слугамі сваімі раздаваць ім у свой час меру хлеба? Шчаслівы той слуга, якога гаспадар, калі прыйдзе, знойдзе, што ён так робіць. Сапраўды кажу вам, што паставіць яго над усёй маёмасцю сваёю. Калі ж слуга гэты ў сэрцы сваім скажа: не хутка прыйдзе гаспадар мой, і пачне біць слугаў і служанак, есці і піць, і упівацца, то прыйдзе гаспадар слугі гэтага ў той дзень, калі ён не чакае, і ў гадзіну, аб якой не ведае. І жорстка пакарае яго, і спаткае яго лёс няверных. А той слуга, які ведаў волю гаспадара свайго, але не быў гатовы і не рабіў паводле волі яго, будзе моцна пабіты. Той жа, які не ведаў і зрабіў вартае пакаранне, будзе пабіты мала. З кожнага, каму дадзена шмат, і спагнана будзе шмат. І каму даручана шмат, з таго больш і запатрабуюць». Гэта слова Пана. Дзе скарб ваш, там будзе і сэрца вашае. Аднойчы сустрэўся сваім сябрам святаром, які даволі даўно, это ўжо было, тады уваходзілі толькі ў моду сотавыя тэлефоны, смартфоны, ну яшчэ не смартфоны, але ўжо датыковыя экраны. І ён набыў гэты тэлефон, і мала хто меў такія тэлефоны, і, можна сказаць так, падзяліўся, паказаў гэты тэлефон. А я яшчэ, так скажу, быў малады, вельмі такі, можна, дзёрзкі, часам любіў тое, што даюць рукі падкінуць і потом спаймаць. Цяпер ужо гэта не раблю, так любіў з банкай згушчонкі рабіць так часам. Але вырашыў пажартаваць. Узяў гэты тэлефон, паглядзеў, потом раз падкінуў і спаймаў яго. Канешне, ўсё атрымалася, але той святар схваціўся за сэрца. Ведаеце, это такі цікавы досвед, бо я пасля гэтых слоў, пасля этой акцыі гавару: «Видиш, там, дзе скарб твой, там і сэрца тваё. Ціха, не шуці так, не жартуй». Канешне, это трошку надужаванне, таму што вядома, што калі чалавек набывае матэрыяльную рэч каштоўную, даражыць, таму што ведае кошт яе. Але калі матэрыяльная рэч становіцца скарбам, вакол якога круціцца тваё жыццё, то гэта ёсць ужо небяспека.
Тая жартаблівая сітуацыя крыху паказала і гэтаму святару, ну і мне таксама дасталася тады за гэты жарт, але што ў кожным жарце ёсць доля жарту, і ў кожнай справе, нашым выбары, таксама ёсць штосьці, што за гэтым стаіць. Сёння ў Евангеліі Христос папярэджвае, каб скарбам не былі рэчы матэрыяльныя, справы, да якіх я прывязаны больш, чым да Бога. Таму што Христос зазначае, звяртае ўвагу, яны важныя, яны патрэбныя. У свеце, якім функцыянуем, гэтыя рэчы важныя, аднак яны не могуць быць асновай, на которой абапіраецца ўсё маё жыццё. Асновай з'яўляецца Христос. І сённяшняе Евангелие запрашае быць гатовым на спатканне з Христом заўсёды. Няхай будуць падпяразаныя і сцёгны вашыя, светачы запаленыя, каб былі вы падобныя да людзей, якія чакаюць вяртання свайго гаспадара з вяселля. Што гэта азначае? Каб у сваім жыцці, якое з'яўляецца непаўторнае, якое з'яўляецца скарбам, ты быў заўсёды свядомы, што жыццё з'яўляецца дарам Бога. Бог дае гэты дар, і ад яго залежыць, калі гэты дар захоча забраць. Аднак, тое, што з'яўляецца вельмі радаснае, тое, што чалавеку веруючаму Христос жадае даць валадарства нябеснае. Як учыць у першым сказе сённяшняе Евангелие. Не бойся, малы статак, бо спадабалася Айцу вашаму даць вам валадарства. Чаму ён гаворыць да веруючых: не бойся, малы статак? Таму што давяраючых Богу, так фактычна людзей ёсць нешмат. У свеце людзей ёсць шмат. Ёсць тыя, которые веруць у Бога, веруць у якогасці Бога, менш, якія веруць Бога у сапраўднага хрысціянска, але яшчэ менш тых, якія давяраюць гэтаму Богу. Але той, хто давярае, Бог зазначае: не бойся, я заўсёды з табою. І менавіта для цябе прызначанае валадарства нябеснае. Ведаеце, часам мы, як хрысціяне, бывае так, што аддаляемся ад Бога праз тое, што нашы адносіны становяцца крыху такімі летнімі, далёкімі. Часам бывае так, што, называючы сябе хрысціянінам, я пачынаю паволі дыстансавацца што да вернасці Божым прыказанням. Дзесьці можа здарыцца так, што расплываецца мяжа, дзе яшчэ грэх, а дзе не грэх, дзе паддаюся спакусе, а дзе застаюся верны. І гэта з'яўляецца небяспечным. У выбары Jesуса Христа ў вернасці павінен быць радыкалізм. Учора мяне спросили на одно такое спатканне, з якім хочу падзяліцца. Это было спатканне ананімных алкаголікаў у нас у Жодзіна. Былі спатканні адкрытыя з усёй Беларусі. Прадстаўнікі былі з розных гарадоў Беларусі. Цікавыя рэчы некаторыя пачуў, запрашалі, прасілі сказаць слова. Але між іншым дакранулася мяне вельмі моцна такая справа, што ананімны алкаголік, які прызнае хваробу, то есть маюць здольнасць увайсці ў алкагалічную залежнасць, ведае аб гэтым, і ён змагаецца аб тым, каб не піць з дня на дзень. Былі 3 новыя асобы, которые першы раз прыехалі на такое спатканне, і ім уручылі 3 медалі. Што было напісана на гэтых медалях? 24 гадзіны. І калі ўручалі гэтыя медалі, казалі: жадаю табе вытрываць 24 гадзіны. 24 гадзіны. Вытрываеш знову наступнага дня, вытрывай 24 гадзіны. Не стаў далёка планку. Вытрывай кожнага дня. А так убачыш, што робячы крок за крокам, невялікі крок, дойдзеш далёка. Я сабе так падумаў: а мы, хрысціяне веруючыя, часам добра было б і нам кожнай раніцы ўзгадваць: 24 гадзіны свядома і добравольна выбіраю Бога наноў. То есть, што азначае, у сённяшнім дні так жадаю пражыць свой дзень, каб я свядома перажываў як веруючая асоба. І часам выдаецца, маю ўражанне, што нам гэтага не хапае. Дзесьці закадзіравалася, што я маю хрост, хаджу да камуніі, хаджу да споведзі, хаджу на святую Эўхарыстыю, ўсё ў парадку. Але што ёсць штодзённае жыццё, у которым сваімі выбарамі я паказваю, што я выбіраю Хрыста,
сваімі рашэннямі, прынимаю рашэнні ў сваіх размовах з бліжнімі. Бо чым я адрозніваюся ад іншых людзей? Тым, што веру ў Хрыста, пазнаўшы сапраўднага Бога і маю надзею жыцця вечнае. Учора быў на іншым таксама спатканні, запрасілі на вельмі цікавае спатканне, я люблю такія спатканні, это пейнтбол. І так пабегаў ксёндз з аўтаматам, шарыкамі пастраляў. І там была група мужчын, дарослых людзей, даволі вялікая група, які ў касцёл не ходзяць. Была только одна сям'я, якая ходзіць у касцёл, запрасіла ксяндза, все ведалі, што будзе ксёндз. Было цікава паглядзець збоку, як гэта ксёндз будзе з аўтаматам лётаць, шарыкі каляровыя, это нічого страшного. Але цікава, я паглядзеў, што гэтыя сем'і, яны шчаслівыя. Яны добра жывуць, добра размаўляюць, добра прабываюць разам. Да, маюць часам свой жаргон, дзесьці нецэнзурнае слово выскачыць, для гэта норма, нічого там страшнага выдаецца. Яны добра жывуць, только там Бога няма. Ведаеце, у сучасным свеце ёсць такое пачуццё, што можна зарганізаваць сямейнае жыццё выдатна, не запускаючы туды Бога. І многім гэта атрымліваецца. Толькі у сям'і гэтых людзей застаецца адно вельмі важнае пытанне, на которое не могуць даць адказ і которого баяцца і ўцякаюць. А што пазней? Калі прыходзіць момант адыходу з гэтага свету, што пазней? І гэта пытанне, якое раней ці пазней кожны чалавек задасць. І хрысціянін на гэтае пытанне глядзіць з вялікай надзеяй. Таму што ведаюць Бога, які любіць, і ведаюць Бога, які дае жыццё вечнага. У іх, у асобаў, которые не жывуць з Богом, адказу на гэта пытанне няма. Это уводзіць у вялікі стрэс. Калісьці размаўляючы з адной асобай на одну вельмі такую цікавую тэму адносна веры, між іншым пачынаў гаварыць аб жыцці вечным, і гэтая асоба закончыла размову даволі рэзка і сказала так: вы, ойча, маніпулируеце смерцю і жыццем вечным, каждый сабе радзіць насколькі можа. Вы маніпулируеце на вельмі делікатных пачуццях. Абсолютно не маніпулирую. Даю надзею і показываю праўду пра жыццё. Маніпуляцыя – это калі ўводзіш узман, але я менавіта показываю праўду, што раней ці пазней з гэтым пытаннем сустрэнешся. Не была гатовая размаўляць на эту тэму, таму што Бога не дапусціла ў сваё жыццё, Бога не пазнала. Але раней ці пазней чалавек з гэтым сустрэнецца. І сённяшняе Евангелие зазначае: сёння сабірай скарб, які не знішчыць ні моль, ні рабаўнік не ўкрадзе гэтага скарбу, ні ржа не знішчыць. Скарб, які застанецца назаўсёды. Это скарб спаткання з Богом. Сёння інвестуй у пазнанне Бога і радуйся гэтаму жыццю, непаўторнаму, адзінаму. З гісторыі не вернеш ні адзін дзень, гісторыя это ўжо засталося тое, што адбылося, але будучыню можаш будаваць. І гэтую будучыню я магу будаваць у еднасці з Богом. Радавацца жыццём, жыць як шчаслівы чалавек, ведаючы, што мяне чакае надзея жыцця вечнага з любячым Богом. Злюбленыя, няхай гэтае сённяшняе слово, якое Бог да нас кіруе, будзе нам запрашэннем, што той Бог, які дзейнічаў у гісторыі, аб якім гаворыць другое чытанне, апостол Павел запрашае трываць у веры гэтага Бога, які прамаўляў да габрэйскага народа пра айцову веры. Першае чытанне зазначае, што Бог праз канкрэтную гісторыю правадзіў выбраны народ. Сёння дзейнічае таксама тут і цяпер. Мы з'яўляемся тым выбраным народам, якія пазнаём Хрыста. І Христос запрашае быць у глубокім супакоі, калі нашае сэрца менавіта даверылася поўнасцю Яму. Часам бывае так, што мы самі ведаем, што з нашай верай, даверам не заўсёды бывае парадак. І гэта заўсёды прастора, у якой ёсць шмат працы. Абапіраючыся на ўласныя сілы, не да канца гэтую працу можам зрабіць выдатна, але давяраючы Богу, это ўсё магчыма. Няхай у нашым жыцці будзе не толькі вера ў Бога, але перадусім глыбокі давер гэтаму Богу, каб, будуючы адносіны, пазнаючы ўсё больш нашага Бога, мы з адвагай і з вялікай радасцю перажывалі нашае непаўторнае жыццё, ведаючы, што нам, асобам давяраючым Богу, Бог жадае даручыць валадарства нябеснае. Амин.